Пайшоў да крамы, набыў сабе 4 сасіскі за 2 рублі. Ён такі, гэта одна сасіска 50 копеек, а 50 копеек гэта ранейшы 5000. 50 копеек раней, ну 5000 гэта ў 2008 годзе, гэта бутэлька водкі, гэта слухай, абалонь, памятаеш, такая чырвоная была, як она называлась, агнетушитель. Ага. Вось, 2 буханкі хлеба, чыпсы і мазяк. У маём параўнанні гэта вечар у камп'ютарным клубе, вялікая пачка чыпсаў, та 2 колы вялікія. Хто чым займаўся ў 2007? Так. Я нават памятаю, як я у бацькоў 50 000 і пайшоў у камп'ютарны клуб. Нічога сабе ты, крымінал. І што табе было? Ну яны знайшлі тое, што ў іх кудысьці грошы прапалі. І такі, ідзі-ка сюды. Табе пі... Я ніколі не вараваў ніякіх грошай у бацькоў, але я вараваў бухло. У бацькоў? Так, у нас дома быў бар такі, ну як бар, ну вы ведаеш, як там шкаф быў, у шкафе заўсёды стаяла. Ось гэтай карычнева-глянцавы колер. Так. Вось, і, ну ведаеш, там яшчэ секцыя была такая, ты адчыняеш, а там люстэркі былі. І там заўсёды у нас алкаголь стаяў. І вось усё, што было адчыненае, я ўсё падпіваў. Я глядзеў, там, напрыклад, там 20 сотак выпіваў адтуль. Мне ўвесь час дзівілі гісторыі, дзе дзеці ў сваіх бацькоў знаходзілі віскар ці яшчэ штосьці і напрост яго змянялі на гэтай, на чай. На гарбатку, так. Так. Но мы не так рабілі, мы з маёй дзяўчынкай. Яе тата прыязджаў да Беларусі, ён у Піцеры жыў, і ён заўсёды заставляў некае бухло. Пасля таго, ну ведаеш, што штосьці не дапілі, мы заўсёды, калі ён уязджаў, заставалася там, напрыклад, бутэлька водкі, якую яны там на шашлыках пілі, і вось, а там водка, ведаеш, пантовая такая, якая-нибудь Фінляндыя ці нешта такое. Мы набудзем якуюсьці самую лайняную водку у краме, там, напрыклад, за 5 рублёў, сальем у графін добрую водку, туды зальем лайняную водку. І пачынаем піць. Якая розніца? Там же няма розніцы паміж водкай. Там такі гэты ўзровень спірту. Ну, мабыць, я ў водкі нічога не разумею. Я ўвогуле ў алкаголі нічога не разумею. Я ўжо некалькі гадоў не п'ю, і мне добра. Я штосьці на фоне гэтага ўсяго лайна, што адбываецца зараз, я вспомніў цікавую гісторыю пра нацысцкую сімволіку. Мы яксьці раз... Я працаваў у Амі Мебель. Мне здаецца, усе слухачы ведаюць, што гэта такое. І у нас былі падушкі з малюнкамі, там, як ведаеш, карткі, гэтыя пачтовыя карткі. І там Парыж, усё гэта вось, усе краіны, і там ось так цікава... Што там быў Трэці рэйх? Не, нам так усё намалявана, усё цудоўна, усё... Мы гэтыя падушкі, там у нас на зніжкі якраз, мы іх прадаем, усё цудоўна, усе падушкі, там больш за 200 падушак распрадалі. Праз 2 дні да мяне падходзіць моя знаёмая жанчына і кажа: Вадзім, вельмі цудоўныя падушкі, добра правяцца, ўсё, але у вас там свасціка намаляваная. Што? Мы такія ў сэнсе. Ну вось, паглядзіце, я беру гэтую падушку, а там адкрытка гэтая Парыж, і збоку печаць свасцікі. Свасціка нацысцкай Германіі. І я такі, бля! Гэта ж распаўсюджанне нацысцкай сімволікі. У мяне, я адразу падыходжу да свайго кіраўніка. Кажу, так і так, тут вось такая праблема. Што мы будзем рабіць з гэтым? Яна адразу ў інтэрнэт палезла глядзіць, што за гэта нам суліць. Там гэта падпадае пад статью, ўсё. Канешне. А гэта кітайцы наштампавалі малюнкаў з інтэрнэту, спампавалі. І такія, вось цудоўныя падушкі будуць. І вось гэтая свастыка, вось яна, яе калі так глядзіш, яе не бачна. Але вось на самым вуглу падушкі яна вось там прям такая... хаваецца, ведаеш, я яшчэ прабужусь, такая. І мы адразу звонім на галоўную фабрыку, там адразу падымаюць, такая, вы тоже по подушкам?
Такі, так, што рабіць? Ён такая, хавайце ўсё, будам весці обратно на склады, будам гэта ўсё знішчаць. А нам так добра было, бо тады былі яшчэ і пратэсты 20-го года. Ну вось правы быў Лукашенко. Фашысты, нацысты. А мемебель. Яны там зачынялі Тутбай, а трэба было зачыняць мемебель. А мемебель нават у Вільні ёсць. Што? Так. У іх ёсць... Nowhere to run, no place to hide. У іх тут дочка знаходзіцца іх. Ого. Але таксама ніхто адтуль нічога не набывае. Ну, конечно, калі у цябе ёсць выбор паміж Ікеі та мемебель. Мне яшчэ і вельмі сумную гісторыю распавялі. Ну. Дзяўчына з хлопцам разам былі 10 гадоў 20. Вырашылі адружыцца. Паехалі ў Англію назбіраць грошай, каб усё было добра, ўсё было цудоўна, яны збіралі грошы на свята, і потым, калі ім трэба ўжо было вяртацца дадому ў Беларусь, вярнуўся такі хлопец, бо дзяўчына ў апошні дзень збежала з англічанінам проста кудысьці. О, так, я такі. Як жа сумна. Курва любоў. У мяне ў знаёмого была такая ж сама сітуацыя. Яны 16 год былі побач разам з дзяўчынкай. Яны пазнаёміліся, і калі яны навучаліся ў школе, там у 4-м, напрыклад, класе. Вось, і ім там было 20-22 гады. Яны таксама вырашылі ажаніцца, і яна яму адказала не ў ЗАГСе. У ЗАГСе? Так. Пачакай, там жа адразу гэта ж не ў ЗАГСе ўсё. Ну вось я не ведаю, як так было, там яшчэ была... Там жа адразу ёсць перад гэтым яшчэ там, не ведаю, некалькі месяцаў, калі ён кажа, ты выйдзеш за мяне, яна такая, так, і ўсё, і толькі тады яны пачынаюць... Там яшчэ лайно, ведаеш, якое было, што за некалькі дзён да таго, як пашлюбавацца, ім паставілі штампы ў пашпарт. Вось, то есть яны былі ажанаты ўжо на той момант, але калі была афіцыйная частка, яна яму адказала не і уехала. Вось, а пасля гэтага яна пераехала ў Воркуту. Нешта там фляга... Калыма! Там нешта з фляга так свистанула, ведаеш, што... Яна такая, не буду выходить замуж, поеду-ка я ў Воркуту. Што трэба... шукаць у Воркуце, не ведаю. Льдзіны, што яшчэ? У мяне з Воркуты хлопец знаёмы быў, ён мне заўсёды прысылаў, типа, жнівень месяц, і там рака есть нейкая, і па ёй плывут льдзіны. І он такі, ну вось, завтра поедем на сноубордах кататься. Такі, что у вас там происходит? Я не разумею. Так, памятаеш, як у мяне была одногруппница, якая таксама Лангіпас, я памятаю. Так, у Лангіпасе, і яна показывала здымкі, где просто ў пад'ездзе медведь бегал. А як да крамы ісці? З Божьей дапамогай, толькі если... Тыдзень на навіны выйшаў такі сабе. Таму што... Там і навін асоба такіх вялікіх няма. Так. І цікава тое, што і былі шмат прэзентацый, і там розных выставак, якія там адбылись. Так. І Xbox, это PlayStation. Не, PlayStation не было, PlayStation перанесліся. Nintendo зараз будзе. Вось Nintendo я чакаю. Nintendo я таксама чакаю, таму што я чакаю, Таму што у нас няма другіх кансолей, акрамя Nintendo. Я чакаю, таму што пакажуць новую Зельду, а я ўжо, ведаеш, я інфармацыю по крупіцам забіраю. Ці не пакажуць. Ну, вось, неяк так. Цікава то, што я паглядзеў усю інфармацыю, усе гульні, якія анансавалі, і нічога для сабе не знайшоў. Вось акрамя Stray, вось гульня пра коціка ў кіберпанк свеце. Усё, больш нічога няма. І я вось не ведаю, што з гэтым рабіць, таму што ў мяне ёсць некае эмацыйнае выгаранне на гэты конт. І мне ўжо не так цікава гуляць, але я заўсёды гуляў у відэагульні. Вось зараз у мяне нешта такое, што я не магу чытаць кнігі. Я ўчора спрабаваў чытаць. Я вось некалькі месяцаў таму звярнуўся да таго, каб пачаць чытаць. І ўсё было добра, але вось я ўчора ляжаў, я не магу глядзець YouTube, я не магу глядзець серыялы, я не магу гуляць у гульні, я не магу чытаць кнігі. І таксама і коміксы не магу чытаць, таму што мне проста не цікава. І я не ведаю, што мне з гэтым рабіць, таму што... Гэта зноў пачаўся той перыяд, які у нас быў пасля таго, як пачалась вайна. Так. А чаго? А чаму?
Ну вось у мяне такі ж самы перыяд был, калі была рэвалюцыя ў Беларусі, і я паўгады не мог нічога рабіць, увогуле нічога. Я просто сядзеў, глядзеў у сцену, і у мяне не падымаліся рукі. Ну ось я зараз спампаваў сабе, набыў афіцыйна набыў Dark Souls, і ён мяне утыкаў усе мае дзюркі. Мне не спадабалася, я не хочу Dark Souls, я хочу Ведьмара якога-небудзь. Дайце мне Ведьмара, там добра, там цудоўна, там я ўсіх нагібаю. А ў Dark Souls пакуль што мяне толькі нагібаюць, прычым з самага старту. Я памятаю, калі я першы раз яго запусціў, я ўважаў, што з першым босам, які ў турме, з ім трэба драцца. Не, там зверху ёсць балкон, на яго залазіш, а потым спрыгіваеш яму на бошку. Гэта я даведаўся такі пасля год, мне здаецца. О, вось. І на гэты раз я быў падрыхтаваны да гэтага, я такі, то там трэба яго аббяжаць, забегчы ў левую дзвер, там, туды. Всё. Я такі, цудоўна. Я зайшоў на той балкон, прыгнуў на яго раз, спрыгнуў 2, спрыгнуў 3, 4, 5, чуть не раздолбаў свой геймпад. А потым зранку я прачнуўся, такі, трэба яшчэ раз паспрабаваць, добра. Я яго забіў з другога трая, я такі, цудоўна, я ведаю Dark Souls. Пабежаў далей, мне там опять начали накидывать. Я такі, я не хочу это гуляць. Гэта сэнс Dark Souls, але ў гэтым ёсць некая, ведаеш, асалода з таго, што ты пастаянна паміраеш. Мне здаецца, гэта не для мяне. Мне больш трэба што-небудзь, ведаеш, ёсць гульня Unpacking. Вось, вельмі цудоўна і інтушаціна. Там, дзе табе трэба разбіраць рэчы. Всё, гэта ўвесь сэнс гульні. Хочаш, прыйдзі ка мне дадому, у мяне там вельмі шмат рэчаў, которые трэба разабраць. Але цябе я ведаю, а там сэнс гульні ў тым, што ты кожны раз разбіраеш рэчы, і ты разумееш тое, што гэта рэчы аднаго чалавека, адной дзяўчыны, і ты глядзіш, як яна расце. Вось. Закон таго, што ты ось рэчы яны больш дарослыя становяцца, валасы. Прабачце. Ну слухай, гэта цікава. Зараз апошняе, во што я гуляў, гэта был Moonlighter. Мне ён раней падабаўся, але зараз ты ведаеш, што такое Moonlighter? Так. Ну вось, гэта такая, типа, у цябе ёсць крама, і у цябе ёсць там Souls-like / рогалік, у якім ты збіраеш розныя рэчы для гэтай крамы. Я яе запусціў, пабегаў некалькі хвілін, хвілін 20, мне здаецца, і потым я выключыў, таму што яна ў мяне не выкліківае ніякіх эмоцый зараз. Вось, а ў мяне Dark Souls выклікавае толькі гарэнне дупы. І ўсё, больш ніякіх эмоцый. Такі, не, дзякуй, калі я за гэтага захочу, я вон пайду, не ведаю, піцу вострый з'ем. Але зараз я гуляю у Ring Fit. Гэта вось Dark Souls, але ведаеш, такі, нават ты такі вось запыханы, весь потны, але табе падабаецца. А ў Dark Souls такога няма. Ёсць, просто табе трэба навучыцца гуляць. Таму што ты адчуваеш свой асабісты прагрэс. Ты зноў і зноў траеш там боса, напрыклад. І там з 20-й папыткі ў цябе выходзіць усё ж такі. І ты такі, з 20-й папыткі? Ну так. Навошта яно мне трэба? Ну, мабыць, не з 20-й, мабыць, з другой, як табе завязе. Таму што я так дапраходзіўся другі Dark Souls, што мне здаецца, што калі мне завязаць вочы, я яго прайду. Які мы вынік робім Dark Souls, гэта казино. Ну, я не ведаю, чаму як табе так не спадабаўся. Я не ведаю, можа, таму што я не хардкорны геймер. Можа. Ось, напрыклад, у мяне было такое з Hollow Knight, напрыклад, таму што вось Hollow Knight вельмі цудоўна выглядае, яна ўся такая вось прыгожая, у яе такі стыль, але калі ты яго, я ў яго гуляю, мяне не выклікае ніякіх эмоцый геймплей. Але калі я, напрыклад, гуляю ў Dark Souls ці нешта апошняе, ты памятаеш, ты мне яшчэ Dead Cells ты мне саветаваў. Вось, я калі гуляю Dead Cells... Вось, напрыклад, Dead Cells мне падобаецца. Я не ведаю чаму, але Dead Cells
Гэта цудоўна. Там вельмі цудоўнае кіраванне, таму што ты вось адчуваеш увесь працэс кіравання. Ну, слухай, калі лічыць... Гэта як з Д'яблай. Я гуляў на клавамышы Dead Cells. Так што я не ведаю, як будзе на геймпадзе. Ну, я таксама не ведаю, як у Dead Cells на клавамышы і ніколі не гуляў. Ну, вось мне здаецца... Не, ну, я магу явіць сабе, бо я гуляў доўгі час у Hades. Ось, і там мне было зручна, але Dead Cells... Не ведаю, можа я спампую тебе і это пагляджу. Мне здаецца, прыйшоў час сказаць прывітанне нашым даражэнькім слухачам. Гэта падкаст «Першы гікаўскі», у якім мы, Лёша з Вадзімам, размаўляем пра розныя у поп-культуры. Прывітанне, Вадзім. Прывітанне, Лёша. Прывітанне, слухачы. Усё добра. У цябе як справы? Ты таксама добра. Ведаеш, што гэтая спякота на вуліцы, яна мяне заб'е калі-небудзь. Ну, слухай, ёсць і добрыя навіны. Мы урвалі добрыя вентылятары па зніжке. Цудоўна. Бо я памятаю, што вось, напрыклад, у прошлым летам нігдзе не было магчымасці знайсці добры вентылятар, каб ён каштаваў не 5000 евро. Так, я гэта вельмі добра памятаю, калі было плюс 42, мы там падыхалі ўсе разам, просто ляжалі на полу. Мы тады яшчэ і сабаку завялі. Ён маленькі, ён сцыць на пол. Гэта ўсё испараецца, гэта ўсё воняе, і мы лежым такі: о, тёпленькая пашла. Вось, нагадваем вам пра тое, што ў нас ёсць цудоўны тэлеграм-канал, у якім выходзяць лепшыя навіны ў гэтай гульне. У нас таксама з'явілася суполка, у якой мы можам размаўляць пра рознае гікаўскае, далучайцеся. Наш тэлеграм пачаў жыць сваім жыццём, таму што ў нас там пачались срачы. Бульба-срачы. Да, і не толькі бульба-срачы, розныя срачы, якія толькі ёсць. Вось гэтыя спрэчкі мяне заўсёды радуюць, таму што... Ёсць актыўнасць. Так, я потым гэтыя каменты гляджу, і нехто паслаў кагосьці ў дупу. Я такі: добра, жыве. Хачу звярнуцца к навіне пра тое, што было шмат прэзентацый, але акрамя іх ніякіх навінаў увогуле няма. Вось там, напрыклад, Sony выбрала Джасціна Ліна на пазіцыю рэжысёра One Punch Man, экранізацыі One Punch Man, і гэта цікава, таму што ты уяўляеш сабе, як будзе увогуле выглядаць One Punch Man. Так. Калі хто не ведае, Джасцін Лін гэта чалавек, які зняў 5 фарсажай з 9. Так, з 10. З 10. О, 10 фарсажаў. Ведаеш, я памятаю, калі выхадзіў першы фільм. Я памятаю, як мы яго глядзелі на касеце, мы сабраліся ўсе разам у майго брата дома. Хлопец прытащыў фарсаж, і он, ведаеш, вот з такой вось ахочкай быў. І мы так зацікаўлены гэта. А мне было, я не памятаю колькі год, але я адразу забіў на сюжэт фарсажа. Я такі: машыны, неонавая падсветка. Мне да сіх здаецца, што неонавая падсветка гэта вельмі цудоўна ў машыне. Гэта выглядае як поўны калхоз. Вось. Ну так, конечно. Асабіста ведаеш, калі там які-небудзь, не ведаю, Дэуматіс з неонавай падсветкай. Я бачу, ехала па праспекту Канстытуцыі ў Літве, ехала машына з, не з неонавай падсветкай, мне здаецца, што они просто набылі сабе LED-ленту, наклеілі ее ўніз, і он едзе, і падсветка мяняе колер. І я такі: Ты таксама быў у той кімнаце, дзе мы глядзелі фарсаж. Так. Ну, слухай, хто б што не казаў, але першы фарсаж быў добры. Ну, гэта, ведаеш, што гэта фільм на адзін раз. Як па мне. Але гэта фільм пра гонкі. Ён а не пра сям'ю. Завдзякі фарсажу з'явіўся такі шэдэвр рускага кінематографа, як стрит-рэйсеры. Да, я ведаю, што ў цябе ёсць добрая гісторыя. Мы яе дзесьці... мы яе распавядалі на падкасце, які не выйшаў. Так, ну, давай, зноў. Гэта цудоўная была. Мы, малыя, вдохновленные фільмам «Стрит-рэйсеры», решили зрабіць сваю банду. Але у нас не было грошай на машыны. І нам году вам было колькі? 10, 15, 11? Не ведаю, мне здаецца, 10, 12, 14, десь так. І мы такі: нам трэба база. Але у нас у всіх былі велосипеды. Мы знайшлі якісьці стары вагончык, ён быў зялёнага колеру, мы такі: не, нам не падобаецца, трэба жоўты. Мы хочам зрабіць, каб ён быў жоўты. І мы знайшлі жоўтую фарбу,
пафарбавалі яго на палову і такі, ага, у нас не выстачае фарбы, калонка, ну да калонкі ісці далеко, што зрабіць? Насцыму фарбу, разведзем яго і будзе ўсё добра, дафарбуем. Мы гэта ўсё зрабілі, праз тыдзень ці нават меней гэта вагончык убралі, бо там хтосьці памёр. Не, а тут уж я мякам. Яго убралі, таму што там хтосьці ўначы вельмі громка крычаў лаянкі. І все ўважалі, што гэта мы, і яго убралі. І мы такі, чорт, гадэм, наша база, мы мусім яе адбіць. Мы поехали на пункт сдачи металла, расстреляли. Ладно, это уже не то. Это уже сюжет «Форсаж». Я памятаю фильм «Стритрейсеры», тому что у ім быў цудоўны саундтрек групы гурта «Слот», які песня называлася «Пуля». І я ніколі не глядзеў гэты фільм, але я памятаю, што я быў у піянерскім лагеры. Калі ты памятаеш, што гэта такое. Так, я быў у адным. Да, я быў, мабыць, у 5. Гэта тэма іншага падкасту, ўсё гэта. І мне па ікпорту скіданулі гэты трек, і я хадзіў на дынамікі тэлефона, слухаў яго, і мне ён вельмі падабаўся. Вось да сіх, не здаецца, не слыхаў ні жоднага трека групы «Слот», акрамя гэтага, так. Не, мабыць, я слыхаў, але я не памятаю. А как же «Кукла Вуду»? Ой, не ведаю. Яны ўбілі Кенні. Ну, яны ўбілі Кенні ў рамках мема, мне здаецца, я слыхаў, але я не памятаю, як ён гучыць. Я быў один раз на канцэрце групы «Слот». Вось. Неяк мы далёка. Што, вы яго адчынялі там, не? Не, просто мне было, мне здаецца, год 15-16, мы пайшлі просто ў Магілёўскую лігу. Давай звернемся к навіне. Да навошта? Ну, слухай, мне здаецца, што у One Punch Man будзе увесь час якісь такі ментальны выбар, ці яму кагосьці забіць, ці яму важней сям'я. Трэба саундтрек з «Форсажа» ўставіць. Тут у нас легенда возрождаецца. У хуткім часе мусі возрадзіцца. Такая, як «Аватар», легенда пра Анга. Ой, мне вельмі... Я не могу сказаць, што як фанат, але мне вельмі падабаецца легенда пра Анга і першы сезон легенды пра Кору. Далей у них грошы скончыліся, але вось мне вельмі спадабалася. Я нават не знаў, што, я ведаю, што ёсць Paramount, ёсць Nickelodeon, але Avatar Studios. Канешне, гэта вельмі... я не могу сказаць, што гэта вельмі вялікая студыя, але гэта студыя, у якой вельмі шмат фанатаў. Яны вельмі чакаюць, і зараз ёсць такой тып людзей, якія чакаюць новага мульціка пра Аватара, хаця легенда пра Кору, яна скончылася вельмі скасавана, вельмі лайняна, гэта было вельмі натужна. Але ёсць людзі, якія чакаюць, і ёсць людзі, якія чакаюць адразу гэтых 3 паўнаметражных фільма пра Аватара. І рэжысёрам першага будзе Ларен Мангомері. Яна раней працавала над самім мультсерыялам, і гэта вельмі добра, таму што калі прыходзіць чалавек, які вельмі шмат часу працаваў над арыгіналам, ён ведае, як ён будуецца, як ён распрацоўваецца. Мне здаецца, што мне б хацелася, чтобы гэта не было такім лайном, як былі апошнія серыі легенды пра Кору. Я не ведаю, глядзеў ты ці не глядзеў. Я цябе раю паглядзець першы сезон, потому што першы сезон гэта вельмі добры стимпанк. Стимпанк. Так. Таму што сусвет Аватара ён вельмі добра эвалюцыяніваў, і ён ператварыўся у такі каля стимпанк слэш гэта нешта падобнае на Барута век. Не, увогуле не, таму што ў Барута гэта не ўплецено добра, таму што вось у Барута, напрыклад, з'явіліся бургеры. Не, мне не падабаецца ў Барута тое, што яны, напрыклад, карыстаюцца слухаўкамі на поле боя, але каб звязацца з кім-небудзь яшчэ, там, напрыклад, там Хакагі з Хакагі, яны выкарыстоўваюць якую-небудзь дзюцу, дзе трэба 10 чалавек, якія проста создадуць табе галаграму. Вось такое мне не падабаецца, таму што ў Барутах гэта існуе толькі ради таго, каб існаваць. А у Аватарах гэта добра ўплецено ў мір, таму што вось быў тэхналагічны скачок.
якісьці. Если ці аватар гэта ранейшае сярэдневяковье, такое, ну, мабыць, не ранейшае, пазнейшае ці сярэдняе сярэдневяковье, то легенда пра Кору гэта конец 19 стагоддзя, пачатак 20 стагоддзя. То есть электрычества яшчэ яно не так распаўсюдзілася, але яно існуе. Існуюць машыны, існуюць вось такія рэчы, радыё існуе. І гэта ўсё вельмі добра ўплецено, але потым яны страцілі гэты каларыт. І вось зараз я б паглядзеў што-небудзь і пра легенду о Коры. І мне здаецца, што мне б спадабалось, калі б яны к гэтаму падашлі вось так же, як яны падыходзілі к першаму сезону. Я калісьці чытаў нататку пра тое, што яны вельмі шмат грошай уклалі ў першы сезон, і потым Nickelodeon ім адмовіла ў такім фінансаванні, таму што тады серыял выходзіў вельмі затратным. Вось, ты браў удзел у тых срачах, дзе усе ўвесь час такія: Аватар гэта аніме. Не, Аватар гэта не аніме. Ці такога не было? Не, такого не было, таму што я разумею, што Аватар гэта, ну, увогуле, Аватар гэта прадукт, ну, так здаецца, не азіяцкага міру, а амерыканскага міру. Таму што тое, што ён касіць, ну, глядзі, памятаеш Total Spice? Мультик про шпіёнаў. А, мультик? Я ўжо, ты про гурт? Не, Total Spice. No. Вось, Total Spice гэта аніме, ён намалёваны французскай студыяй. Але гэта аніме, ну вось там ёсць вось гэта гіперэмоцыі, уся вялікія вочы. Так, вось уся гэтая тэма заманкі. Але не, гэта не аніме, гэта просто тое, што карыстаецца тым, што было зроблена ў аніме. Ну вось я зараз гляджу Castlevania. Ну вось Castlevania гэта аніме? Не. Ну, але у Netflix гэта пазначана як аніме. Цудоўна. Я не ведаю, гэта... Вось я нават зараз гляджу, гэта амерыканскі мультсерыял. Ты глядзеў яго? Я глядзеў, але я яго кінуў, і я не памятаю чаму, таму што ён мне падабаўся. Мне здаецца, што ці ў мяне працы было шмат на той момант, ці што. Але я яго кідану, я не даглядзеў, мне здаецца, 2 ці 3 серыі на той момант. Там жа яшчэ адзін сезон выйшаў, другі. Ну, зараз тут 4 сезоны. О, ну вось, я глядзеў яшчэ першы. Ну, я памятаю, што мне он вельмі падабаўся. Але вось, мабыць, я павярнусь да яго на гэтым тыдні, таму што мне якраз нечага глядзець. Звернемся да Аватара. Выкарыстоўнічымі прадюсерамі выступяць стваральнікі Аватара Брайан Каніецкі і Майкл Данте де Мартина. Мне здаецца так. Іншых дэталяў пра мультфільм пакуль што няма. Ну, вось можам толькі пафантазіраваць, і я буду трымаць кулакі за іх, таму што мне весь гэта сусвет вельмі падабаецца. Ну, зараз будзе ў новым часе Аватар. Аватар будзе карыстацца тэхнікай Apple. Так. Слухай, мабыць. Мне здаецца, што яны не будуць развіваць далей яго. Мне здаецца, што яны знімуць некалькі полнаметражных фільмаў і потым заб'юць. Мабыць, у іх выйдзе якісьці новы праект. Зараз там пра дзяцей Аватара. Ну так зараз. Ты просто не глядзеў легенду пра Кору. Там яно і ёсць? Ну не, там ёсць адзін з дзяцей... Не, там ёсць усе дзеці Аанга. Сам жа Аанг на момент Аватара Коры ён помер, радзіўся новы Аватар, і адзін з навучальнікаў Коры, гэта яго сын, які яе навучае магіі воздуха. І вось ёсць так. І там ёсць сюжэт, як яны адраджалі нацыю магаў воздуху. Ёсць сюжэт пра тое, што там вельмі дапоўнілі весь сусвет тым, адкуль з'явілася магія, чаму існуюць людзі, якія не могуць выкарыстоўваць магію. Маглы. Ну, вось так. Не ведаю, мне ніколі не вабіў Аватар. Мне больш спадабаўся... Бо я памятаю, што яго ўвесь час круцілі на Jetixе. Так. І на Jetixе... Не на Jetixе, на Nickelodeon. Мне здалося, на Jetixе так само было? Не. На Jetixе был Наруто. Але я памятаю, што быў вельмі добры мульцік на Jetixе. Таксама французская студыя зрабіла пра гонкі. Наскар. Там ось па пустыні гэтае ўсё касма, штосьці там штукі. Я памятаю, пра футбол было
Galactic Football. NASCAR гэта былі пра гонкі NASCAR, а вось пра пустыні я такога не памятаю, мне здаецца. Обан. Так. Слушай, я такого не Звездные гонки. Там дзяўчынка ў галоўнай ролі была. Так, усё памятаю. Вось ён мне вельмі падабаўся. Не ведаю нават чаму. Такой сайфайны крыху. Так, я памятаю. Зараз я не ведаю, мабыць, ведаеш ты. Ты не ведаеш, мабыць, ведаю я. Зараз же ёсць трансляцыя на Ютубе Jetix. Ты бачыў яе калі-небудзь? Там просто паказваюць тыя мультики. Я яе бачыў, калі я быў у вас. Вось. І мы яе частенька глядзім, таму што хочацца панастальгіраваць крыху. І гэта вельмі цікава, таму што шмат якіх тайтлаў там няма, таму што не засталося прав, але на усякія што Сэнді ці Вунш-Пунш у іх засталіся правы, і яны іх паказваюць, і там заўсёды гэта яны адразу цалкам серыялы паказваюць. І гэта вельмі цікава, таму што ты ўключаеш, а там ёсць іногда попадаюцца рэкламныя блокі старыя, ведаеш, годы з 2006-го, і ты глядзіш такой і такі Гэта был такі цудоўны час. Так. Я ніколі не поймаў тую рэч, што калі ты глядзеў Jetix і раней, калі там былі рэкламныя блокі, там не было ніякіх словаў. Просто гуляла музыка, паказвалі рэкламу, а словаў ніякіх няма. І я толькі зараз даведаўся, што гэта была праблема таго, што яны круцілі французскую рэкламу, і яе ніяк не лакалізоўвалі, і з-за таго, што яны яе не лакалізавалі, яны просто выдалілі дорожку з гукам. Так. Цудоўна. Ты бачыў польскую рэкламу? Конечно. Ось апошняя, якая была. Не, апошніх не бачу, но ўвогуле бачыў польскую рэкламу. Там была вельмі добрая польская рэклама, где мужчина та женщина пачынаюцца ў одну лыжку, і он збіраецца уходить, і она такая, типа, можа зрабіць табе херпаткі ці яшчэ штосьці. І он такі, не трэба садіцца ў інваліднае крэсла, собираецца уязджаць, і заходзіць муж яе. І он такі глядзіць, такі, як ты могла гэта? І муж такі, типа, не хвалюся, і уязджае. І ў канцы лозунг рекламы: на ваше место могу прийти и я. Не паркуйтесь на местах для инвалидов. Я такі, цудоўна! Это ж цудоўна. Ну, цудоўна, так. У распрацоўку запущены серыял сіквел да гульні тронаў. Падрабязнасцей сюжэта пакуль што няма. Аднак вядома, што Кіт Харрінгтон вернецца да ролі Джона Сноу, і мне здаецца, што у нас будзе серыял пра сімпацяшку кучырашку, які ніяк не можа памерці. Ну, гэта будуць, мне здаецца, яго прыгоды на сцяне. Мы яшчэ даже не ўбачылі хату Смока, а яны ўжо новыя такі, типа, от, трымайце. Так трэба ж даіць франшызу. Ну, а чаму? Вось можна было пачаць распрацоўку, не казаць аб гэтым, а потым просто ў хаце Смока ў канцы які-небудзь твіст зрабіць. Ну так, гэта было б больш добра. Каб зацікавіць больш аўдыторыю. Ну ведаеш, яно ж усё як робіцца, гэта ж робіцца, усё гэта робіцца не для нас, усе гэтыя прэзентацыі і так далей. Гэта робіцца, каб акцыі ў розных там HBO раслі, каб ты потым, калі адказваеш перад інвестарамі, у цябе былі нейкія рэчы, што вось мы запусцілі распрацоўку, сіквел гульні тронаў. Вось у нас ёсць Кіт Харрінгтон, які просто ўжо чалавек адной ролі. Які вам вельмі падобаецца. Так. Таму што мне здаецца, што яны яго выбіралі вось як у Морбіусе праз воблака тэгаў, дзе просто у нас ёсць Кіт Харрінгтон, у нас ёсць яшчэ якая-небудзь мілашка, у нас ёсць гульня тронаў, якая падабаецца, больш сексу. Ну і ўсё. Вось мне штосьці здаецца, што нават у хаце Смока не будзе столькі, сколькі было ў гульне тронаў. Чаго не будзе? Грошаў? Сцэн пастэльных. Ну, ось не ведаю чаму, але от штось... Не ведаю, будзем чакаць, але, гульня тронаў. Я чакаць не буду, але калі выйдзе, тады пагляджу. Хайпіць ніяк не буду, мне гэта ўвогуле ніяк не цікава. А калі выйдзе, я пагляджу, і ці будзе добра, буду глядзець далей.
Я вось паглядзеў гульню тронаў, мне спадобалось, такі добра, канцоўка лайно, але ну жыць можна. Я так не даглядзеў. Я ведаю, чым яна скончылася, я ведаю усе спойлеры, я глядзеў нейкі разбор на Ютубе і ну вось і ўсё. Я калісьці прачытаў усе кнігі, якія тады толькі выйшлі. І потым мне вось праз кнігі мне не цікава глядзець серыял, таму што я не ведаю, навошта мне другі раз пагружацца ў гэта ўсё. Ну, ось яно і не трэба. Але нават ты казаў, што ты глядзеў пацаноў, ой, чытаў комікс. Так. Але я памятаю разбор коміксу, я яго глядзеў, і я вось зараз крыху не разумею, што ну яны розныя серыялы. Можа мне так здаецца, можа я чагось не памятаю. Мабыць, я не ведаю. Ну вось. Але ты ведаеш, гэта як з Акадэміі Амбрэла, дзе комікс просто... Ой, я нават не паглядзеў, я не змог, я не вытрымаў 2 серыі, ён такі цягмотны. Ну вось ты комікс не чытаў, ён яшчэ кажа, што серыял лепей, чым комікс. Тут яшчэ нашы украінскія сябры пад'ехалі і назвалі яе месяц рэлізу гульні Stalker 2. Яна выйдзе ў снежані 23-го года. Таксама там не будзе рускай мовы у агучке, але будзе украінская. Будуць субцітры расійскія. Будуць субцітры на расійскую мову, так. Блин, навошта? Я ўвогуле не разумею. Я ў Ведзьмара гуляў на польскай з польскай агучкай расійскімі субцітрамі. Плотва курва! Ехай, плотва курва! Бобер! Бобер! Эй, курва, бобер! Слухай, гэта навіна выклікала столькі негадавання, вось столькі жаху ў людзей, але я не ведаю, вось першае, чаго вы чакалі. Другое, гэта было зразумела, што так будзе, таму што яны ж адразу перайменавалі гульню не Чорнобыль, а Чорнобыль. І ну, мы ўжо ведаем, якой пазіцыі прытрымліваюцца распрацоўнікі. Якой пазіцыі прытрымліваецца ўвесь украінскі народ. Вось. І пра тое, што крычаць, што гульні трэба, каб яны былі не палітыкі. Я не разумею, калі ў вашу студыю летяць ракеты, то тут ідзе паўнамаштабная вайна, а яны пра агучку нешта кажуць. Буду гуляць, яна з'явіцца, мне здаецца, яна з'явіцца ў геймпасе ў першы дзень рэлізу, і я буду яе гуляць на украінскай агучкі, і мне будзе вельмі добра, мне ўсё вельмі спадабаецца. Не ведаю, мне Stalker не вельмі дападобы. Мне таксама, но мне просто хочется крыху паспрабаваць, даць яшчэ адзін шанец, таму што калісьці я скіпнуў першы Stalker, а мне казалі, што гэта Oblivion з пушкамі. Вялікая падзяка вам ад маленькіх людзей за тое, што паслухалі нас, за тое, што былі з намі ўсе гэтыя не ведаем колькі хвілін. Тое, што подписывайтесь на нас, тое, што глядзіце навіны ў нашым канале, цудоўным канале, які называецца першы гікаўскі, дзе выходзяць навіны пра рознае гікаўскае на беларускай мове, дзе вельмі шмат срачай по поводу таго, што чаму вы пішаце на наркамаўке, а не на Тарашкевіцы. У мяне ёсць адказ. Усе свае 25 гадоў я атрымліваў беларускую мову на наркамаўке. Я ніколі не ведаў ввогуле, што ёсць штосьці іншае. Так што прабачце, але як ёсць. Мы друкуем на сваёй роднай мове. Гэта трэба цэніць. І гэта трэба падтрымліваць і шэрыць па ўсіх сваіх сябрах. Вось. Вялікі дзякуй. Да пабачення. Да пабачення.